Еврорадио.FM. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які можна не толькі слухаць, але і, як звычайна, глядзець праз акаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакце, на канале YouTube. Мінгарвыканкам не задаволіў заявку на правядзенне 24 і 25 сакавіка мітынгу з нагоды Дня волі 2019 на пляцоўцы ля опернага тэатра. Ці застаюцца надзеі на легальнае святкаванне 101-й гадавіны БНР? Ці магчыма сумясціць канцэртнае і палітычнае адзначэнне Дня волі 2019? Пра гэта і шмат пра што іншае мы сёння і пагаворым з маімі гасцямі ў студыі. А гэта старшыня партыі Беларускі народны фронт Рыгор Кастусёў і лідар руху за свабоду Юрась Губарэвіч. Добрый дзень, шановнае гаспадарства. Добрый дзень. Юрась, давайте пачнем з вас, бо вы, як заяўнік, першы атрымалі адказ Мінгарвыканкама наконт вашай заяўкі о правядзенні мітынга для опернага тэатра. Мы уже сказали, что незадоволена, але причины. Причины формальные у тым, что организаторы нібыта праз СМИ поинформовали об месцы и часе проведения мерапрыемства, что законодавством заборонено, хотя практика показывает, что Мінгарвыканкам и на гэта можна зачиняць вочы, бо шмат заявак у мінулыя гады былі дазволеныя нават при тым, что про іх было поинформовано. Ну и таксама спасылка на артыкул 9 закона про неадпаведнае месца правядзення. І все гэта выглядае вельмі дзіўна, тому что у мінулым годзе пляцоўка на оперном тэатры была адпаведная. Нічто не перашкодзіла Мінгарвыканкаму прыняць рашэнне і дазволіць там правядзення масавага мерапрыемства, но прайшло абсолютно нормально у законным рэчышчы. Таксама вельмі дзіўным выглядае спасылка Мінгарвыканкама на інфармаванне пра СМИ, тому что, нагадаю, мы падалі две заяўкі на две розныя даты, гэта 24 і 25. І пра заяўку 24, гэта нядзеля, ввогуле не было ніводнай ні згадкі ні ў СМИ, ні ў сацыяльных сетках. Таму такое рашэнне мы разглядаем выключна як палітычнае, неправавое, незаконнае, і ось літаральна сёння ўжо падрыхтавана заява ў суд, каб абскардзіць падобнае рашэнне. Скажите, а што ўсё ж таки маецца на ўвазе пад, ну, скажем так, супрацьзаконным паведамленнем у СМИ? Таму што калі вы, да прыкладу, прыходзілі да нас у эфір, то у нас в эфиры вы казали, подали заявку на тое, каб нам дали дазвол правесці мітынг ля опернага тэатра. Это что, уже все парушэнне? Гэта значит, что вы саўдзельнікі парушэння закона і паштурхнули нас на тое, каб ён был парушаны. Так, такая норма утрымліваецца ў заканадаўстве аб масавых мерапрыемствах, што заяўнікі, якія могуць падаць не раней, як за 15, не пазней, як за 15 дзён заявку і атрымаць афіцыйны адказ не пазней, як за 5 дзён, мусіць весь гэты час маўчаць, захоўваць таямніцу, нікому не паведамляць, што азначае фактычна не рыхтавацца і не мабілізаваць людзей на само мерапрыемства. Это ўжо дыскрымінацыйная норма в адносінах не толькі да Дня волі, але і любога мерапрыемства, якое плануецца і праводзіцца ў Беларусі. Таким чынам падаць заявку, і адзінае, што можна сказаць, мы падалі заявку, але куды мы вам не скажем. Не, дакладней, на якое месца. Ні дату, ні месца, ні час. Так. Да, ні імя заяўнікаў не называць. Добра, спадар Ігор, зараз да вас. Пакуль што ўсё ж таки, нягледзячы на тое, што ўжо прайшла інфармацыя, што святкаванне Дня волі на стадыёне Дынама не будзе, але, я так разумею, толькі сёння вы атрымалі афіцыйную паперу. Так, я пабыў сёння ў Гарвыканкаме, сустрэўся з чыноўнікамі і атрымаў на рукі афіцыйную паперу, дзе сказана, што мерапрыемства на стадыёне Дынама не адбудзецца ў звязку з тым, што адбываецца падрыхтоўка да другіх еўрапейскіх гульняў. Давайте вось прадэманструем, калі ласка, вось паперка афіцыйная з Мінгарвыканкама, з усімі подпісамі і гэтак далей. І я вот сёння буквально побачыў у горадзе рекламные баннеры, что на стадионе «Динамо» отбудется концерт Саладухи 1 мая. Неяк вот до 1 мая яны уже там всю подрыхтовку выканаюць? Самое цікавае, что заявку Саладуха подал амаль разом з нами у суседнія дні. І от бачыце, рашэнне по Саладуху прынялі станоўчае, а заявка наша
тут рашэнне адмоўнае. І таксама забаранілі і шэсце. Згодна нашай заяўцы мы падавалі на тое, каб правесці шэсце па вуліцы Кастрычніцкай да Дынама у звязку з тым, што там не выконваецца патрабаванне артыкула 9 закона аб масавых мерапрыемствах, там які-то знаходзіцца стратэгічны аб'ект. На вуліцы Кастрычніцкай стратэгічны аб'ект, кавярні, пабы, можа быць, яны это мелі на ўвазе. Адзін і стратэгічны аб'ект гэта завод гарэлачны крышталь. Так. І яшчэ спасылаюцца на парушэнне артыкула 8. Таксама датэрміновая падача інфармацыі ў СМІ. Спадар Юрась, вы сказали, что будете абскардживать рашэнне по тэрмінах, як это робіцца і ці паспяваеце вы абскардзіць і атрымаць, у ідэале, конечно, станоўчае рашэнне у такія тэрміны, каб паспець все ж таки с арганізацыяй свята. Я думаю, тут спадзявацца няма на што, таму што па-першае, загадзя вядома, якое рашэнне прыме суд, яны ізноў-такі працуюць не па законах, а па тых указах, якія ідуць зверху. А таксама па тэрмінах суд мае права разглядаць цягам месяца, зацягнуць гэты працэс, і натуральна, што мы не трапляем ужо в даты 24-25 сакавіка. Аднак падчас сустрэчы ў Менгарвыканкаме, якая адбылася на мінулым тыдні ў чацвер, мы прапанавалі кампрамісны варыянт чыноўнікам Менгарвыканкама, нагадалі пра іх абяцанні яшчэ мінулагоднія усталяваць шыльду на вуліцы Валадарскага, прысвечана прыняццю 3-й устаўной граматы, і адчыніць публічна гэтую шыльду. Нарэшце выканаць сваё абяцанне і разам з тым правесці падчас адкрыцця шыльды масавае мерапрыемства, дзе маглі б прыняць удзел не толькі афіцыйны бок, чыноўнікі Менгарвыканкама ці прадстаўнікі Інстытута гісторыі акадэміі навук, але таксама і грамадзяне Беларусі, якія маглі б прыйсці і такім чынам адзначыць гэтую дату. Это было б рашэнне, якое задавальняе, напэўна, ўсе бакі. І афіцыйныя ўлады, і тое грамадства, якое хоча азначаць Дзень волі кожны год масава, публічна, в вулічным фармаце. Не выключана, што беларускія чыноўнікі жывуць па беларускіх традыцыях, а як там прымаўка абяцанага 3 гады чакаюць? Так, ёсць такая прымаўка ў беларусах. Спадар Ігор, ўсё ж такі, я так разумею, што вам не толькі наконт Дынама далі адмоўны вынікі, наконт мітынга шэсця па вуліцы Кастрычніцкай, але і рэкамендацыі, дзе б вы маглі правесці свае мерапрыемствы. Тут у гэтым адказе Менгарвыканкама ёсць рэкамендацыі, дзе мы можам правесці сваё мерапрыемства на тых пляцоўках, якія згодна рашэння Гарвыканкама з'яўляюцца дазволенымі на правядзенне ўсіх мерапрыемстваў па заяўляльнаму прынцыпу. І можна дакладней папярэджальнаму. Да, можна дзеля прыкладу некалькі пляцовак назваць. Так, ужо вясна праводзіла такую спробу правесці на Бангалоры такую акцыю на кшталт флешмоба. Такім чынам прапаноўваецца Бангалор. І тут Бангалор, выгул для сабак. Тут цэлы пералік, тут 6 такіх пунктаў, і іх можна выбіраць. Але Бангалора, все астатнія 5 яшчэ горш, чым Бангалор. Невядомыя такія. Скажыце, я зараз вас паспрабую справакаваць на нейкую такую дыскусію. Можа быць, калі адныя заяўнікі падалі одну заяўку, другія заяўнікі падалі другую, вы адзін аднаму дарогу перайшлі, ці там, як кажуць, далі падставы чыноўнікам неяк адмовіць, перабілі адзін у аднаго? Я думаю, што такая сітуацыя якраз і развязала рукі беларускім уладам, бо это, напэўна, упершыню на маёй памяці ў гісторыі нацыянальнага руха, ў гісторыі тых арганізацый, якія азначаюць Дзень волі, калі не ствараўся шырокі аргкамітэт, калі рашэнне прымалася таемна, сепаратна, не паведамляючы іншым партыям, якія традыцыйна таксама прымаюць удзел у арганізацыі Дня волі, якія падпісваюцца пад заяўкай, несуць адказнасць, калі мерапрыемства праходзіць у нейкім фармаце, які выклікае пасля рэпрэсій. Зараз адна са структураў вырашыла адзінасобна падаць заяўку, прычым на мерапрыемства, якое не прадугледжвала нават палітычны фармат, і это ізноў-такі адметнасць фактычна кожнага дня волі. І натуральна, што в этой сітуацыі улады, паглядзеўшы, што няма еднасці, яны вырашылі, што можна забараняць усім. І я паўтаруся, поспех якраз такі мінулага года быў у тым, што это было супольнае рашэнне падаць заяўку на пляцоўку каля опернай, і за гэтым рашэннем стаяла мінімум 5 арганізацый заяўнікаў.
причем весь спектр палітычных структураў. Спадар Ігор, вас толькі што сепаратыстам назвалі. Ну, я не ведаю, хто з'яўляецца сепаратыстам, але я лічу, што наадварот шырокае кола заявак на правядзенне гэтага мерапрыемства, падача тых заявак ад розных структураў, наадварот вялі да таго, што ў ўладаў быў выбар. Каму адмовіць? Дазволіць або адмовіць. І то, што ўлады адмовілі ўсім, гэта сведчыць пра тое, што сёння настаў час больш жорсткі, у адрозненні ад мінулага года, настаў час нападобе 2017 года, калі святкаванне Дня волі закончылось затрыманнем, збіццём людзей і так далей. Мы яшчэ чакаем адказу на другую нашу заявку, которую мы падалі разам з Амарока. Гэта заявка тычыцца правядзення мерапрыемства святкавання Дня волі на плошчы Свабоды або каля палаца спорту. Вось на гэту заявку яшчэ адказа няма. Ёсць спадзяванне, што могуць даць станоўчы адказ. Конечно, могуць даць і адмоўны адказ. Але мы яшчэ рыхтуемся, кроме гэтага, ўсё роўна на тое, каб беларусы свята адзначылі. Каб беларусы адзначылі годна 101-ю гадавіну Беларускай Народнай Рэспублікі. Спадар Ігор, але вы так і не адказалі на закід наконт таго, што сёлета не было створана такого шырокага аргкамітэта, дзе ўсе абмяркоўвалі. Той аргкамітэт шырокі пад кіраўніцтвам Радзіма Гарэцкага, ён працаваў, ён працуе. Сёння таксама будзе праходзіць пасяджэнне гэтага аргкамітэта. В 17:00 по запрашэнню Купавы я на гэты аргкамітэт іду. Мы там будем подводзіць вынікі працы аргкамітэта. Это праца не толькі арганізацыя мітынга, шэсця, канцэрта. Гэта арганізацыя і шэрагу іншых мерапрыемстваў. І менавіта у спадара Мікалая Купавы я атрымаў паўнамоцтвы на падачу гэтай заяўкі па вызначэнню кіраўніцтва аргкамітэта. Юрась? Так, ёсць грамадскі аргкамітэт, які займаецца правядзеннем выставаў, нейкіх памятных імпрэзаў, канферэнцый і гэтак далей, но размова вядзецца менавіта пра масавае мерапрыемства ў цэнтры Мінска. Кожны раз Дзень волі атаясамліваўся з шэсцем, мітынгам, з тым, што сотні тысячы людзей выходзілі на праспект на цэнтральнай вуліцы з-пад чырвона-белай нацыянальнай сімволікай. Таму размова менавіта пра масавае мерапрыемства. І тут няма ніякай згоды, няма ніякай еднасці. І вельмі дзіўна таксама выглядае пазіцыя заяўнікаў, якія першымі пабеглі, нікога не паведаміўшы, падалі эту заявку на Дынамо. У адносінах да нашых прапаноў праводзіць все ж такі нейкае абмеркаванне, дыскусіі і выпрацоўваць супольную пазіцыю. Літаральна на мінулым тыдні мы зрабілі афіцыйнае запрашэнне заяўнікам на Дынамо, так будзем іх называць, сустрэцца разам, падумаць пра яшчэ магчымыя варыянты. Аднак ніхто з таго боку на гэтую сустрэчу не з'явіўся. Ось што імі кіруе ў дадзенай сітуацыі? Мне вельмі дзіўна, хацеў бы пачуць на гэта адказ. Мы перарвемся зараз на невялічкую паузу. Будем лічыць, што я даю магчымасць спадару Рыгору сабрацца з думкаму і знайсці годны адказ на гэтае пытанне Юрася, каб потым агучыць яго ў эфіры Еўрарадыё. Сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Лідары руху за свабоду Юрась Губарэвіч і партыі БНФ Рыгор Кастусёў у нас в эфіры. І абмяркоўваем, як будзем святкаваць Дзень волі 2019. Держит ноги, можно только идти.
Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі. Будаўніцтва жылля ў Мінску будзе штогод скарачацца, а акцэнт зробяць на гарадах-спадарожніках. Пра гэта сёння заявіў Лукашенко, прымаючы старшыню Мінгарвыканкама. Ужо больш за 20% беларусаў жывуць у Мінску, далей так нельга. Каля 1500 чаргавікоў ужо хочуць будавацца ў Смалявічах, заявіў Лукашенко і загадаў таксама ў красавіку-траўні здаць другую паласу ў нацыянальным аэрапорце Мінск і за год-два запусціць туды электрычку. У Воўчых Норах скончыў жыццё самагубствам малады Максім Русько, асуджаны па наркатычным артыкуле 328. Ён атрымаў 8,5 гадоў калоніі, але адседзеў толькі паўгода, павесіўся 8 сакавіка ў падсобцы і сёння быў пахаваны. Пры паступленні ў калонію ён быў класіфікаваны як схільны да суіцыду. Спадзяваўся выйсці раней за добрыя паводзіны, аднак атрымаў спагнанне за недаголенасць, што відавочна і пазбавіла яго надзеі. Ад каментароў калонія адмаўляецца. Мінгарвыканкам адмовіў у правядзенні мітынгу з нагоды Дня волі ля опернага тэатра ці на стадыёне «Дынама». Пакуль няма адказу наконт святочнага канцэрта ў нейкім іншым месцы. Ці застаюцца надзеі на легальнае святкаванне, ці ёсць план Б? Еўрарадыё працягвае гутарку з Рыгорам Кастусёвым і Юрыем Губарэвічам. Адразу пасля гэтага выпуску навінаў працяг. Штармавое папярэджанне на бліжэйшыя суткі абвешчана ў нашай краіне. Парывісты вецер да 20 метраў на секунду, дождж, снег на дарогах, галалёдзіца ўначы. 0-5 у дзень, да 7 градусаў цяпла чакаецца заўтра. Еўрарадыё.фм. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі працуе Зміцер Лукашук і разам з маімі гасцямі Рыгорам Кастусёвым і Юрасём Губарэвічам мы працягваем абмяркоўваць, ці магчыма легальна сёлета будзе адзначыць Дзень волі. Итак, спадар Рыгор, Юрась Губарэвіч вам задаў такое пытанне. Чаму пасля таго, як атрымалі адмову і яны на сваю заявку на святкаванне ля опернага, і вы фактычна ўжо былі пастаўлены перад фактам, што святкаванне на стадыёне «Дынама» не будзе, яны прапанавалі сустрэцца двум аргкамітэтам і абмеркаваць, як далей дзейнічаць. Ніхто не прыйшоў ад вашага боку. Чаму? Я хочу сказаць, што і партыя БНФ, і грамадскае аб'яднанне БНФ адрыжэння, як працавалі ў мінулым 2018 годзе і яшчэ нават і раней з 2017 года, так і зараз у 2019 годзе працуе або працуюць у рамках таго аргкамітэта, які быў створаны у 2017 годзе, якім кіруе Радзім Гарэцкі, як ганаровы старшыня. Выканаўчы старшыня Мікола Купава, мастак. Вось у рамках таго аргкамітэта мы працуем да гэтай пары. Пасля Новага года былі падведзены вынікі працы за мінулы год. Была зроблена заява па падвядзенню гэтых вынікаў. Была зроблена ацэнка поспехаў або неўдачаў за мінулы год па выніках правядзення святкавання стагоддзя Беларускай Народнай Рэспублікі. І менавіта ў рамках гэтага аргкамітэта БНФ і працягвае працаваць. Вот сёння 17:00 адбудзецца чарговае пасяджэнне кіраўніцтва, або дакладней гэтага аргкамітэта, хутчэй, першую чаргу, кіраўніцтва аргкамітэта. Чаму некаторыя арганізацыі адарваліся ад гэтага аргкамітэта, мне складана сказаць, я не магу каментаваць, гэта іхнае рашэнне. Чаму вы адарваліся ад гэтага камітэта? Я закончу сваю думку. Я ведаю дакладна, што вось 4 арганізацыі, это правацэнтрысты, сацыял-дэмакраты, сустракались і ладзілі сваё пасяджэнне, дзе прымалі рашэнне по адзначэнню 101-й гадавіны яшчэ задоўга до падачы намі першай заяўкі асноўнага гэтага аргкамітэта Радзіма Гарэцкага па стадыёну «Дынама». Тады нікога не запрашалі, гэта было іхнае рашэнне, я не магу я скажу, што гэта неправда. Куды я не запрашаўся. Апошняе запрашэнне, калі цябе запрашаюць сёння на заўтра, я такія запрашэнні цяжка ўспрымаю, таму што кожны чалавек ёсць свае планы. Таму, калі запрашэнне зроблена як мае быць, я заўсёды іду на сустрач, я прыязджаю. Так, па-першае, чаму вы не зрабілі запрашэнне так, як мае быць? Па-другое, чаму вы не ўдзельнічаеце ў працы аргкамітэта, пра які зараз сказаў спадар Рыгор? Шмат
того, что зараз было агучано, я пачуў упершыню, і пра нейкія сходы да падачы заяўкі на Дынамо і так далей, но гэта не так істотна. Прапанова з нашага боку была, на яе рэакцыі, на жаль, не было. Я нагадаю спадару Рыгору, што ў мінулым годзе якраз ось 3 са згаданых арганізацый, Рух за свабоду і Сацыял-дэмакратычная партыя Грамада і партыя ГП былі ў ліку афіцыйных заяўнікаў на пляцоўку каля опернага. У гэтым годзе іх БНФ вырашыў не інфармаваць, не запрашаць далучыцца да заяўкі на Дынамо. Ну што адбылося, то адбылося. І от гэтыя спробы згуляць неяк з уладай паддаўкі, яны паказваюць, што ні да чога гэта не вядзе. Наяўнасць некалькіх заявак гэта не плюс, гэта мінус. Спробы адступіць ад палітычнага фармату это таксама ў далекасяжнай перспектыве это мінус, потому что просто на сёння ідэя свята ў тым, што людзі выказваюць сваю незгоду з дзяржаўнай палітыкай адносна пытання незалежнасці. Гэта трэба казаць голасна, гэта палітычнае пытанне, ад этого нікуды не схаваешся. Не Лукашенко гарант сённяшняй незалежнасці. Я думаю, што ў партыі БНФ павінна быць аналагічнае меркаванне, хаця, можа быць, я і памыляюсь. Адносна таго, што яшчэ можна зрабіць, ось, бо это асноўная тэма перадачы, напэўна, не ўсё згублена. Ёсць яшчэ 10 дзён, каб падаць заяўкі на тыя месцы, якія вызначены афіцыйна ўладамі, ну, праўда, акрамя таго, што давядзецца заплаціць тыя ж самыя $3000 за мерапрыемства больш як 1000 удзельнікаў, міліцыі, там іншыя выдаткі. Гэта вялікая арганізацыйная праца, но ізноў, каб ёсць магчымасць якасна і годна правесці, калі не на Бангалор, няхай это будзе пляцоўка каля кінотэатра Кіеў ці нейкае іншае. І на маё меркаванне, все ж таки канцэрт на 5-7 тысяч удзельнікаў, мітынг на 5-7 тысяч удзельнікаў, гэта значна лепш, чым нейкія канцэрты ў клубах, дзе збярэцца па 30-50 чалавек. Бо, як я разумею, застаецца толькі такі варыянт у шаноўных заяўнікаў, якія падавалі на месца каля стадыёна Дынамо. Спадар Рыгор, я все ж таки... Вы хотели нечто отказать одразу? Так. Давайте отказывать. Вот Юрась весь час имкнется звузить роль оргкомитета. Роль оргкомитета это не только заявка на проведение концерта у Менску або митинга. Разумеете, одно подать заявку, як здається, Юрасю подписал заявку, и он, здається, свою уже справу зробив. Але ж эту заявку треба ще організовувати, її треба виконувати. А крім гэтага, аргкамітэт мяркуе і плануе правесці яшчэ шэраг мерапрыемстваў. Акрамя гэтага, это і мерапрыемствы ў рэгіёнах, і ў Магілёве, і ў Брэсце, і ў Гародні. Это правядзенне выставаў у Менску, і мерапрыемствы ў Менску. Гэта аналагічна мінуламу году. У мінулым годзе былі праведзены і выставы, да якога аргкамітэт мае сваё дачыненне, нават у музеі. Это і канференцыя ў Акадэміі навук. Это и открытие каменю у сквере Янки Купалы. Это и проведение мероприемства у Городни. Это и проведение мероприемства у Бресте. Это проведение мероприемства у Могилеве. Нават недавно еще была проведена выстава картин у Могилеве у громадском центре Кола. Аргкамітэт до гэтай поры дзейнічае, працуе. Ён не працуе урыўкамі. Добра, мы зразумелі, што аргкамітэт гэта вялікая і магутная сіла, якая праводзіць шмат мерапрыемстваў. Ўсё ж такі мяне, як і Юрася, цікавіць такі момант. Як Юрась сказаў, летась было пад заяўкай на арганізацыю правядзення БНР-100 было 5 подпісаў, 5 заяўнікаў. Сёлета 2 пайшлі з аднаго боку, 3 пайшлі з другога боку. Чаму было не зрабіць заявку з 5 заяўнікаў, 5 подпісаў? Я ж уже сказал, по-моему, я еще раз повторюсь. Паўтараем для Андрэя Дмітриева, які пытаецца, навошта было падаваць 2 заявкі. Згодна рашэння аргкамітэта под кіраўніцтвам Радзіма Гарэцкага, Міколы Купавы было даручана падаць заявку менавіта грамадскаму ядданню БНФ адраджэння і Амарока, інфармацыйна-асветніцкая установа. Тыя арганізацыі, якія, на жаль, ад аргкамітэта адарваліся, это іх праблемы, это пытанне да іх. Карацей кажучы, самі адарваліся, самі вінаватыя. Першае паседжанне этого аргкамітэта адбылося ўжо пасля того, як пададзена заявка, прыватнасці інфармацыі пра такое мне на e-mail поступіла. Таму можна прикрывацца чым заўгодна, але факт застаецца фактам. Магчымасць правядзення масавага мерапрыемства в улічным фармаце на сёлета, на гэты год фактычна спляжана сіламі тым, хто вырашыў дзейнічаць аўтаномна, не кансультуючись з іншымі палітычнымі сіламі і падаваць свае заявкі.
Наша прапанова все ж таки яшчэ ёсць час, трэба сустракацца, абмяркоўваць, і ёсць магчымасці правядзення супольнага мерапрыемства, якое насамрэч будзе масава. Бо тыя ж самыя людзі, якія ахвяруюць в інтэрнэце, якія збіраюць сродкі, яны чакаюць ад нас не выставаў карцінаў там ці не правядзення нейкага круглага стола. Яны чакаюць магчымасці годна, як і мінулым годзе, выйсці на вуліцы Мінска пад чырвона-белымі сцягамі. А гэта магчыма дасягнуць і патрабаванне сённяшняй уладзе выставіць толькі тады, калі мы маем супольнае аб'яднанне, супольную сілу. Калі кожны будзе дзейнічаць аўтаномна, канешне, у улады развязаныя рукі. Спадар Ігор, все ж таки, да, вот давайте перейдем до вот основной темы, як все ж таки далей дзейнічаць. Пакуль адказу на заявку, другую заявку, гэта плошча Свабоды альбо пляцоўка каля палаца спорта, яшчэ нема. Так, наколькі вот прыходзілі на мінулым тыдні до нас хлопцы, блогеры, арганізатары, як мы іх называем, БТР, так званые, Белавуз, Матолька, БМП, до речі, Белавуз, Матолька і Пальчис, казалі, што калі і там не дадуць дазволу, то, магчыма, пройдуць такія канцэрты по розных клубах. Такі падыход не задавальняе палітычны бок нашага сённяшняга дыялога. Як вы лічыце, ўсё ж такі клубы, гэта нармальна? Наш падыход такі, калі нават улады не дадуць ніякага дазволу, ну, я не маю на ўвазе Бангалор, то у нас ёсць варыянт, я яго называю варыянт X, хто-то яго называе варыянт В, каб беларусы годна адзначылі 101-ю гадавіну Беларускай Народнай Рэспублікі. Кожны сам па сабе. Не абавязкова кожны сам па сабе, і можа кожны і сам па сабе, але ёсць план, дзе беларусы будуць разам адзначаць гэта свята. Які гэты план, дзе ўсё разам? Разам гэта мы ў думках разам, але кожны сядзіць у сваім клубе. Я сябрамі таксама, звычайна, пасля масавага мерапрыемства. Калі прыйдзе час, усе вы пабачыце, як гэта разам. Але ўсё ж таки, наколькі я зразумеў, Юрась прапаноўвае ўсё ж таки пайсці шляхам адзіным легальным, пакуль што мы бачым, які застаецца, і рэальным. Гэта пагадзіцца, да прыкладу, на Бангалор і заняцца арганізацыяй там добрага такого канцэрта з мітынгам, акцыяй. Калі Юрась Губаревич далучаецца разам з іншымі арганізацыямі да дзеючага аргкамітэта пад кіраўніцтвам Радзіма Гарэцкага, і аргкамітэт прыме рашэнне або прапанову Юрася Губаревича, я буду вымушаны пагадзіцца з рашэннем аргкамітэта і падпісаць тую заявку або іншае рашэнне, якое прыме аргкамітэт. Вам мяч на вашым баку, як кажуць. Далучайцеся да аргкамітэта, лабіруйце сваю ідэю, сваю прапанову, і потым тады ўсе разам давайте выконваць, што перашкаджае. Так, ёсць пытанне, зноў-такі скажу, грамадскай часткі, ёсць пытанне палітычнай часткі, масавага мерапрыемства. Тут за правядзенне масавага мерапрыемства выступае на сёння 5 структураў, напэўна, як і ў мінулым годзе. Наша прапанова па-ранейшаму адкрытая, я ее магу агучыць, гэта сабрацца разам, абмеркаваць менавіта тым, хто плануе правядзенне масавага мерапрыемства. У выпадку, калі не будзе атрыманы дазвол на нейкія іншыя пляцоўкі, канешне, тут застаецца магчымасць у беларускага грамадства, хто хоча ўсё роўна з чырвона-белай сімволікай прайсцісь па вуліцах Мінска, зрабіць гэта. Но, аднак, адказнасць за гэтую сітуацыю будзе і як на ўладах, таксама, напэўна, трэба прызнаць часткова і на беларускай апазіцыі, бо это будзе ўжо несанкцыянаванае мерапрыемства з усімі яго наступствамі. Я хочу добавить, пасяджэнне аргкамітэта сёння 17:00 на ўправе БНФ праводзіць аргкамітэт будзе Мікола Купава, выканаўчы дырэктар аргкамітэта. Ну вот, пагадзіцеся, даволі дзіўная сітуацыя. Зараз наш эфір глядзяць ваши калегі, лідары іншых палітычных сіл. І вот, да прыкладу, лідар беларускай сацыял-дэмакратычнай партыі «Грамада» Ігор Барысаў піша нам, а як патрапіць у аргкамітэт 101? На 100годдзя больш усіх унёсак з партыі зрабіла БСТП, а ні на адно пасяджэнне прадстаўнікоў партыі не запрасілі. Такі таемны аргкамітэт, про які ніхто проста не ведае. Сёння арганізоўвае аргкамітэт Мікола Купава, я запрашэнне атрымаў.
Ну, погодзіцеся, даволі дзіўная сітуацыя, калі вот я не хочу нікога абвінаваціць, але калі нехта атрымлівае запрашэнне, нехта не атрымлівае запрашэнне, ёсць сваі, ёсць не сваі, ёсць кому давяраю, кому не давяраю. Ну, значит, люди перестали ходить на посещение оргкомитета, значит, и перестали им запрошение досылать. Потому что оргкомитет, он не переставал працаваць, он собирается каждый месяц, або на месяц по несколько разов. Юрась, может быть, все ж таки виноваты вы и Борисов той же самый, які не адсочвае, не сочыць за там грамадскім палітычным жыццём, не ведае про то, что оргкомитет збіраецца штомесяц, як кажа гаспадар Рыгор. Вот, дзякуючы вашай перадачы, сёння мы пачулі гэту інфармацыю пра існаванне аргкамітэта і працягу его працы. Конечно, прымаем да ведама тое, што будзе сёння паседжанне. Я думаю, прадстаўнікі нашых структураў наведаюць гэта мерапрыемства з той пазіцыі, якая ёсць, бо ізноў паўтараюсь, наша пазіцыя это дыалог і супольнае рашэнне. Тое, што гэтага супольнага рашэння не было ад самого пачатку, прывяло да сённяшняй сітуацыі. Адказнасць будзе на тых, хто стварыў такую сітуацыю, хто вырашыў дзейнічаць адзінаасобна. Давайте, программа завершается, тому мне все ж таки политичный аспект цікавіць, вот прогучала от Юрася такое слово «несанкцыянаваная акция». Наколькі верагодна, что все ж таки і сёлета мы ізноў вернемся до гэтага формату, калі несанкцыянаваныя акцыі, люди выходзяць, збіраюцца, ідуць нейкім шэсцем, тому что шмат каго сапраўды не задаволіць святкавання ў клубах, а тым больш, як прапаноўвалі там Матолька, Пальчыс і Белавус, калі ўжо нічога, маўля, не атрымліваецца, кожны там вот выйшаў, там петарды запусціў, там сцяг вывесіў, яшчэ такое, кожны там сам адзначыў у сваёй кватэры. Калі люди выйдуць, вот як вы ставіце такого? Это решение людей, и когда люди выйдут, приняв такое решение на улицу, это их право, как вольных громадян Республики Беларусь. И я разом с этими людьми пойду так само на святкование Дня незалежности 101-й годовины Белорусской Народной Республики. Да, аналогичная позиция, это право людей выходить у центра города под бело-червоно-белой символикой, на мерапрыемства прысвечана такой важной дате ў гісторыі Беларусі. Аднак все ж таки адказнасць палітычных сілаў, каб забяспечыць людзям годнае месца і бяспеку на гэтых пляцоўках. Ось в гэтым годзе я гляджу, што гэта не атрымліваецца, но зробім высновы ўжо на будучыню. Як вам падаецца тое, што не задавальняюць заявку вот аднаго аргкамітэта, другога аргкамітэта, ці не адмыслова улада правакуе усіх людзей, арганізатараў і вяртае святкаванне дня мовы, дня волі ў такі пратэсны фармат вулічны? Юрась. Конечно, улада зацікаўлена, каб по тэме незалежнасці ніхто не мог вголас сказаць, акрамя Александра Лукашэнкі. Он выбрал это як палітычную пазіцыю на бліжэйшыя прэзідэнцкія выбары, што ён з'яўляецца адзіным гарантам, што вось у яго руках гэты хрупкі хрустальны сасуд, які ён нясе. Аднак мы, назіраючы за яго дзейнасцю усе 25 гадоў, ведаем, што гэта абсалютна не так. Это ён прывёл да тотальной залежнасці як эканамічнай, так і палітычнай, так і военной сферы Беларусі ад России. І шмат давядзецца разграбаць, каб адысці ад гэтай сітуацыі. І без удзелу грамадства будзе вельмі і вельмі складана. Таму ізноў мы звяртаемся і да беларускіх уладаў, што пытанне незалежнасці это не то, што павінна нас падзяляць. Тут ёсць месца для кожнага. І калі ласка, падумайце, што вы робіце, калі вы заганяеце грамадства і не даеце публічна, афіцыйна выходзіць на вуліцы і выказвае сваё стаўленне. Дзякуй, гаспадар Рыгор. Ну, мы разом з вами былі на так званым вялікім разгаворы, на вялікай размове з Лукашэнкам. Мы чулі яго словы аб тым, што адзначылі стагоддзе і хопіць, але для нас вот менавіта стагоддзе Беларускай Народнай Рэспублікі фармат азначэння гэтага свята павінен заставацца на тым же самым узроўні, які ён быў у минулым годзе. Таму мы імкнёмся да таго, каб і ў 19 годзе фармат не зніжаўся у адносіны да гэтага свята, не зніжаўся фармат адносінаў людзей да гэтага свята. І хочу параўнаць з тым, што азначэнне стагоддзя Беларускай Савецкай Рэспублікі ва ўладу беларускіх не атрымалася.
при іх дайте хотя б годна правесці 101-я гадавіну БНР. Я спадзяюся, што сёння 17-й аргкамітэт збярэцца больш шырокім складзе і да нечага выйдзе, а мы пра гэта паведамім. Рыгор Кастусёў, Юрась Губарэвіч, Зміцер Лукашук, сумесны стрым Еўрарадыё Е прамовы.